Вас вітае служба інфармацыі і тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Жніво на кантролем. Ход уборачнай кампаніі на Гомельшыне манітораць мабільныя групы. Для дапамогі выратавальнікам тэхнічны парк абласнога ўправлення МНС папоўніўся новай аўталесвіцай. Ад дажджоў да спёкі. Тыдзень у Гомельскай вобласці абяцае пагодную амплітуду. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. У цэнтры ўвагі Рагачоўскі раён. З рабочым візітам яго наведалі кіраўнік спраў прэзідэнта, упаўнаважны кіраўнік дзяржавы ў Гомельскай вобласці Юрый Назараў, старшыня аблвыканкама Іван Крупко і памочнік прэзідэнта інспектар па Гомельскай вобласці Юрый Валяваты. Акцэнт на ход уборачнай, тэхналогіі нарыхтоўкі кармоў, а таксама догляд статка. Падрабязнасці далей у сюжэце. У гаспадарцы ціхінічы інавацыйная навінка. Летась тут запусцілі сучасную лінію па вытворчасці травяных гранул. Перадавая тэхналогія цалкам змяняе падыход да корманарыхтоўкі і прыцягвае маладых спецыялістаў. Уладзіслаў Матвеев працуе тут апаратчыкам і прызнаецца, праца на такім высокатэхналагічным абсталяванні зусім іншы ўзровень прафесіі. Используется высокоминеральная трава, в основном люцерна. То есть она проходит сушку, затем измельчается и уже подается на гранулятор, и на выходе получаем гранулу. Производство в среднем 2,5 тонны в час. Высокабялковыя і кампактныя ў транспарціроўцы гранулы – сапраўднае зялёнае золата для буронак. З пачатку сезона іх у Ціхінічах нарыхтавалі больш за 400 тонн. Выкарыстанне гэтага каштоўнага корму ў рацыёне статка дапаможа значна павялічыць надоі. Мы хотим ввести в рацион дойным коровам, получить отдачу по молоку, увеличить удой на корову, уменьшить концентратную нагрузку на животное, то бишь уменьшим комбикорма, ну и этим самым мы уменьшим затраты для увеличения удой на корову. Яшчэ адна мясцовая распрацоўка – унікальная сістэма утрымання і кармлення статка. Яе сутнасць у кругласутачным кантролі за станам жывёл адказнымі спецыялістамі. Дзякуючы працы такіх начных даглядчыкаў на малочна-таварным комплексе «Азераны» практычна да нуля скараціўся падзеж цялят і павысіўся іх імунітэт. Мы нашли достойных людей, 3 человека, которые согласились принимать растелы, выпаивать телят, а также доить ту корову, которая расстелилась. Днем они смотрят за коровами, которые телятся, а ночью также они обслуживают полностью комплекс. Подкидывают корма, смотрят, чтобы не было никаких аварийных ситуаций, а также сохранность скота за ими закреплена. З новымі тэхналогіямі ў гаспадарках Рагачоўшчыны азнаёміўся кіраўнік спраў прэзідэнта Юрый Назараў. У палявых умовах з удзелам старшыні аблвыканкама Івана Крупко і памочніка прэзідэнта інспектара па Гомельскай вобласці Юрыя Валяватага абмеркавалі нарыхтоўку збожжа, працу тэхнікі і сушыльных комплексаў. Асноўная ўвага ходу уборачнай кампаніі ў раёне. Убрали мы озимый рапс. Урожайность составила 22 центнера, общий намолот составил 12 тысяч тонн, что выше уровня прошлого года на 3,5 тысячи тонн. По урожайности зерновых сегодня мы идем с урожайностью 24, это плюс 2 центнера к уровню прошлого года. В целом уборочная кампания в Рогачевском районе идет и настроена хорошими, нормальными темпами. Есть, конечно, недостатки, мы их сегодня оговорили в ходе рабочей встречи. Все недостатки мы в течение суток оперативно устраним. Я считаю, что они не повлияют на дальнейший ход уборочной кампании, и задачи, поставленные главой государства, будут выполнены в полном объеме. Як высветлілася, не ва ўсіх працэсы ідуць гладка. Да некаторых прадпрыемстваў узніклі пытанні. Задача нумар 1 – аператыўна выправіць недахопы ў захоўванні збожжа, утрыманні тэхнікі і падрыхтаваць глебу пад азімы рапс. Юрий Викторович посетил сегодня одно из наших хозяйств, которое входит в состав агрохолдинга. Это хозяйство Годиловича Рогачевского района. Ну, также ознакомился с ходом уборочной кампании, с ходом заготовки зерна. Есть ряд замечаний, конечно, не без этого. Работа на земле, она предполагает всегда множество тонкостей, которые нужно учитывать. Поэтому напряженная пора сейчас наступила.
урожай нужно убирать очень сильными темпами. Поэтому есть замечания, будем работать над их устранением. Пакуль жніво набірае абароты па ўсёй вобласці, у цэнтры ўвагі ўжо пытанні пасяўной. Калі час, надвор'е і рэсурсы дазваляюць, да сяўбы рапсу трэба рыхтавацца зараз, паралельна з уборкай. Уносіць удабрэнні і сродкі аховы. Гэта граматны падыход, падкрэсліў Юрый Назараў. Алеся Федарцова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Жніво на кантролі. Ход уборачнай кампаніі на Гомельшчыне манітораць мабільныя групы, якія дапамагаюць аператыўна вырашаць праблемы. У іх саставе прадстаўнікі КДК, Генеральнай пракуратуры, Міністэрства ўнутраных спраў і Мінсельгасхарча. Пад пільнай увагай стан тэхнікі, работа зернесушыльных комплексаў, забяспечанасць гаспадарак палівам і механізатарамі. У гаспадарцы Стралічава Хойніцкага раёна убралі каля 70% збожжавага кліну. Сярэдняя ураджайнасць 30 цэнтнераў з гектара. Важна не толькі якасна прыбраць золата з палёў, але яшчэ і захаваць. І вось тут узнікаюць пытанні. У дзень маніторынгу мабільная група выявіла неналежныя умовы для захоўвання збожжа, а таксама факты прастою корманарыхтоўчай тэхнікі. Адзін з 6 энерганасычаных трактароў месяц як не працуе. Узніклі праблемы з коробкай перадач. Запчасткі заказалі. Пасля аплаты іх даставяць і усталююць. Рапс мы сдали на Гомельский жировый комбинат. Каждое утро я созваниваюсь с руководителем. Деньги обещают нам отдать наши, которые мы сдали, заработанные. Отдадут деньги, сразу проплачиваем, привозим запчасти и делаем. В хозяйстве был установлен факт замокания зерна, 35 тонн фуражной пшеницы. Ввиду замокания образовались комки, местами плесень. По рекомендации группы сегодня будет устранено данное нарушение, будет доставлен сюда метатель, зерно будет пересыпано, тем самым подсушено и устранены данные нарушения. Мабільныя групы строга сочаць за тым, каб уборка праходзіла без збояў і бягучыя пытанні вырашаліся аператыўна. У Беларусі з 1 жніўня вырастуць субсідыі ад дзяржавы на арганізацыю сваёй справы. У гарадах прадугледжана дапамога ў памеры 11 бюджэтаў пражытачнага мінімуму, што складае больш за 5800 рублёў. У невялікіх населеных пунктах сума павялічыцца да 15 бюджэтаў пражытачнага мінімуму. Максімальны памер у 20 бюджэтаў выдзяляецца пры арганізацыі прадпрымальскай дзейнасці, звязанай з укараненнем вынікаў навуковых даследаванняў і распрацовак. Для атрымання субсідыі трэба быць зарэгістраваным як беспрацоўны ў службе занятасці, дасягнуць 18 гадоў, прадставіць бізнес-план. Спецыялісты службы могуць аказаць дапамогу ў яго распрацоўцы. Рэзкі ўсплёск цяжкіх аварый на дарогах краіны прымусіў інспектараў перайсці на ўзмоцнены варыянт працы. На Гомельшчыне сітуацыя з аварыйнасцю застаецца стабільнай і знаходзіцца пад поўным кантролем. Тым не менш, расслабляцца не варта. Дарэчы, за мінулы тыдзень на тэрыторыі рэгіёна адбылося 3 ДТЗ, у якіх 2 чалавекі загінулі і 8 атрымалі траўмы. Экіпажы ДПС узмацнілі патруляванне па ўсім рэгіёне, ад ажыўлённых трас да буйных вуліц. Пад асаблівым наглядам хуткасны рэжым і правілы абгону. На Гомельщине ситуация с дорожно-транспортными происшествиями остается стабильной, но в целях профилактики совершения дорожно-транспортных происшествий, а также пресечения грубых нарушений правил дорожного движения сотрудники госавтоинспекции усиливают контроль на дороге. На особом контроле госавтоинспекции это водители маршрутных транспортных средств, а также водители мототранспорта. Сотрудники госавтоинспекции на постоянной основе проводят рейдовые мероприятия по выявлению нарушений. Сур'ёзнай пагрозай на дарозе застаецца і спякота, якая зніжае увагу і павялічвае час рэакцыі вадзіцеляў. Да і рэкамендуе мінімізаваць далёкія паездкі ў пікавыя гадзіны спёкі, заўсёды трымаць у салоне ваду і аптэчку, а пры першых прыкметах стомленасці неадкладна спыніцца і адпачыць. Папаўненне ў аўтапарку абласнога МНС. 52-метровая аўталесвіца цяпер стаіць на ўзбраенні пажарнага атрада. Для горада, дзе шмат павярхоўкі, звычайная справа, гэтая тэхніка – сапраўдная рука дапамогі ў барацьбе з агнём і забеспячэнні бяспекі грамадзян у надзвычайных сітуацыях. Канструкцыя здольная падымаць выратавальнікаў на ўзровень 17-го паверха, што мае крытычнае значэнне для эвакуацыі жыхароў. Акрамя таго, лесвіца эфектыўна для падачы вады ці пены на верхнія ярусы будынкаў. Сучасная механіка дазваляе разгарнуць яе за лічаныя хвіліны. Гэта ўжо другая такая машына ў вобласці. Першая з пачатку года паспяхова працуе ў Мазыры. Падобны падарунак – лепшая страхоўка ад любых пазаштатных сітуацый.
Месяц напружанай працы ў мінулым. Дзеючы чэмпіён «Металлург» выходзіць на фінішную прамую перад сезоннай падрыхтоўкі. Ужо на гэтым тыдні каманду чакае першая афіцыйная праверка боя. Стартуе розыгрыш Кубка Руслана Салея. З якім настроем ваўкі падыходзяць да турніру і якія планы на сезон, даведалася Уладзіслава Галабокіна. До старту хоккейнага сезона застаецца зусім няшмат часу. «Металлург» пачынае яго ў статусе пераможцы мінулага чэмпіянату. А значыць, ад каманды зноў чакаюць высокіх вынікаў. Перадсезонная падрыхтоўка магчыма закласці аснову для новага паспяховага года. Міжсезонне не абышлося без кадравых змен. Каманду пакінулі Уладзіслаў Сакалоўскі, Ілля Шурынаў, Сергей Байзак і іншыя. Аднак ёсць і навічкі, нападаючы Ягор Кузьменка, за плячымі якога вопыт гульні ў МХЛ і ВХЛ. Мінулы сезон нападаючы правёл у чэмпіянаце Казахстана, дзе набраў 68 ачкоў у 61 матчы. Провел неплохой сезон в Казахстане и хотел найти вариант и лигу повыше, уровень получше, и как-то предоставилась возможность. Агент сыскал этот вариант. «Металлург» Жлобин, я не раздумывая принял предложение и приехал сюда. Я сразу сказал, не получилось выиграть в Казахстане, очень хотел, оставался каждый год. И сюда с такой же целью приехал выиграть чемпионство и поднять кубок над головой. Зараз каманда трэніруецца раз на дзень, каб падысці да старту Кубка Руслана Салея без перагрузак. За час падрыхтоўкі «Металлург» правёл 3 таварыскія матчы, у 2 з якіх каманда атрымала перамогу. Гэта дазволіла ацэніць узровень і ўбачыць памылкі. Сярод тых, хто праявіў сябе, Ілья Спад, які адзначыўся галамі і упэўненай рэалізацыяй булітаў. Первые полгода спортсмен вспоминает то, над чем он работал в прошлом сезоне, и уже где-то с января начинается такой более дисциплинированный хоккей. Сейчас пока повспоминаем, вкатимся, повыигрываем, попроигрываем. Каждый год хочется выигрывать, и надо доказывать, потому что статус чемпиона держать тяжелее, чем его завоевывать. «Металлург» – 5-разовы чэмпіён Беларусі і ўладальнік Кубка Руслана Салея. У новым сезоне каманду зноў павядзе Дмітрый Саяпін, пад кіраўніцтвам якога быў заваяваны апошні трафей. Трэнерскі штаб захаваў касцяк, але атрымаў узмацнення. У сістэму клуба вярнуўся Ігор Руф. Хорошо ребята работают, видно, приехали такие голодные, хотят себя проявить. И новички хотят себя сильно проявить, видно, что... То есть тренируются с большим желанием, поэтому ждем кубка. Все хотят побеждать. Все 14 команд, которые в сезоне будут, нас они все хотят побеждать. И мы сейчас доносим до игроков такую мысль, что где мы найдем то преимущество, в чем можем мы быть лучше. Все хотят, мало хотеть и побеждать, потому что там одна команда хочет, вторая хочет. И где найти это преимущество, чтобы быть сильнее и лучше. Поэтому вот над этим моментом сейчас их и тренируем. Першы афіцыйны матч «Металлург» правядзе 2 жніўня на выездзе супраць аршанскага «Лакаматыва», а старт сезона ў верасні. Уладзіслава Галабокіна, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Тыдзень у Гомельскай вобласці абяцае пагодную амплітуду ад прахалоды з дажджамі да сапраўднай спёкі. З заўтрашняга дня ападкі спыняцца. Будзе месцамі воблачна. Слупкі тэрмометраў пакажуць ад 12 до 21 градуса. З чацвярга бясхмарнае неба і да 24 градусаў цяпла. У пятніцу стане яшчэ цяплей, да 28. Выхадныя будуць па-сапраўднаму спякотнымі. У суботу і нядзелю ад 17 градусаў ноччу да 32 градусаў у дзень. Да канца тыдня жыхароў вобласці чакае сапраўднае лета. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. В дежурную часть МЧС поступило сообщение о возгорании на лестничной клетке 3-го этажа 5-этажного жилого дома по улице Катунина. Огонь унес жизнь пенсионера. Причины пожара и гибели человека устанавливаются. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. В случае чрезвычайных ситуаций звоните по телефону 101 или 112. Еще один инцидент произошел в деревне Юрковичи Ветковского района. Здесь в результате вспышки газовоздушной смеси при сжигании мусора на частном подворье ребенок получил ожоги. Как выяснилось, в мусоре оказался газовый баллончик. Мальчик, проходивший мимо костра, получил ожоги. Он был госпитализирован. После полуночи спасателям сообщили о потерявшейся в лесном массиве возле Гомеля пенсионерке. Для поисковиков были задействованы 8 единиц техники и 26 человек. Примерно через 5 часов сотрудники МЧС обнаружили потерявшуюся женщину. Ее доставили в учреждение здравоохранения для осмотра.
В Мозырский РОВД обратился 63-летний местный житель. Мужчина нашел объявление о продаже садовой мебели в мессенджере. Продавец вел активную переписку, присылал фотографии товара и обещал быструю доставку. Единственным условием сделки была полная предоплата. Доверчивый пенсионер перевел на указанный номер банковской карты 1420 рублей. Сразу после подтверждения транзакции продавец перестал выходить на связь, а переписка была удалена. Возбуждено уголовное дело по факту мошенничества. В Будокошлевском районе 20-летний водитель, не имеющий права управления и предварительно с признаками алкогольного опьянения, управляя автомобилем Volkswagen, не справился с управлением. В результате автомобиль опрокинулся. Двух несовершеннолетних пассажирок, которые не были пристегнуты ремнями безопасности, выбросило из салона автомобиля. Девушки госпитализированы. В Гомельском районе 75-летний водитель, управляя мотоциклом и двигаясь по автодороге Н-4105, не справился с управлением, выехал за пределы проезжей части дороги на обочину, где съехал в кювет и опрокинулся. В результате происшествия мужчина получил травмы и был госпитализирован. Оперативники БЭП Гомельщины продолжают выявлять преступные схемы, давая каждой принципиальную правовую оценку. Возбужден очередной ряд уголовных дел по фактам краж и присвоения вверенного имущества. Так, задержан 29-летний тракторист-машинист одного из предприятий Реческого района, который систематически сливал дизельное топливо со своего служебного трактора. Общий объем похищенного составил почти 1400 литров, а сумма ущерба предприятия превысила 3000 рублей. Милиция напоминает. Рейдовые мероприятия милиции Гомельщины на объектах АПК проводятся ежедневно и в круглосуточном режиме. Каждому факту незаконного посягательства на товаро-материальные ценности дается строгая правовая оценка, вплоть до лишения свободы. Мозырская «Славия» обыграла дома Брестское «Динамо» и вышла в четвертьфинал Кубка Беларуси. Подопечные Ивана Биончика 2 недели назад крупно уступили на выезде в рамках чемпионата и жаждали реванша. И он удался. На 27-й минуте Соловей и Луцевич организовали первое взятие ворот. Отличился последний. Эта же пара футболистов развила успех ближе к перерыву. На этот раз забивал Соловей. Динамовцы в начале второй половины матча сократили отставание. Однако на большее не сподобились. 2-1 победа за мозырской командой и путевка в следующую стадию розыгрыша Кубка Беларуси по футболу. Хоккейный клуб Гомель одержал победу в товарищеском спарринге. Обыгран Могилев. Рыси были сильнее в первых двух периодах, забросив в сумме 3 шайбы, при этом сохранив свои ворота в неприкосновенности. В заключительной трети соперник активизировался, однако победа осталась за Гомелем. Общий счет 4-2. На столичных кортах завершился второй этап нового сезона соревнований по баскетболу 3х3. Победителем этапа открытого мужского чемпионата Беларуси стал Борисфен. Серебро завоевали баскетболисты Минска Ю-21 Про, бронза у Минска Про. У женщин золото взяли спортсменки Минска-3, второе место занял Горизонт-3, третьим финишировал Минск-1. Представитель Гомельской области Александр Фоминов стал вторым на международном турнире в Ратомке. Медали соревнований по троеборью разыграны на базе РЦОП конного спорта и коневодства. Победу одержал Александр Зеленко.